Бачим такое только листья. Мама дорогая. А? Мама дорогая, кажу. Офигенно, да? Это с нашего улья. Я не знаю, Мара, моя Мара я сповнилася. не знаю. Ловім рой, магчыма, свой. Хутчэй за ўсё свой. Моя Мара сповнілася. Я бачу рой, які вісіць на кусце. І цэлая кучка пчол, і птушкі спяваюць. Вока зараз іх зловіць, я спадзяюся. Опа. Бліжэй так паглядзець. Чорная гэта вось рой вісіць. Так. Вось такі первак. Меркавана вылецеў з мае пасекі. Добра, што я яго пачуў, гэты гул цудоўны. І вось спрабую яго пераманіць на рамкі, на прывой. Ось яны ўжо пачалі перапаўзаць, і гэта файна. Застаецца троху пачакаць. Іх тут цэлая гара ў небе. А вось амаль палова роя ўжо перабралася на прывой. Але я буду іх струшваць, я думаю. Ось уже бочка такая з вентыляцыяй. На хутка зрабіў. Вось, і некуды прахалоднае месца іх аднясу, а ўвечары перасяляць буду. Першак. Гара пчолаў. Увечары буду засяляць. Думаю, што матка ўжо ўнутры. На всялякі туды рамку закінуў, каб ім было прывабней. Застаецца чакаць. Каб больш пчалы сабралося, тады ўжо панясу прахалоду. Вось першак ужо амаль увесь залез у бочку. Там павіс на даху ўнутрох, бочка пакуль на баку. І я астатніх дымаром туды заганяю. Вунь яны там хаваюцца пад сучым ламачым. Зараз мы іх выкурім усіх, потым зачынім і вечары будзем перасяляць з прахалоды. Усё гатова да засялення рою. Вау, пчолка некая прилетела, чужая ці што? А вось сходы. Сюды буду высыпаць. Дымаром буду заганяць. Паглядзім, спатрэбіцца ці не. Ужо сонца, в прынцыпе, садзіцца. Самы час. Яны троху пастаялі ў погребе. Так, вось так выглядае першак, сябры. Гэта класічны метад засялення па сходах. У вулік все ўжо гатова. Якая гара пчол. Нямала КГ, я б сказаў. Вось. Так, пчолкі дэзарыентаваліся і пабеглі ў розныя бакі. А часу мне няма, бо ўжо неўзабаве будзе цямнець. Я выкарыстоўваю такі старадаўні прыём. Загрыбаю апалонікам, значыцца, і камунікацыю ім налажваю. Вось, камунікацыя наладжваецца. Вось, і некаторыя ўжо туды пайшлі. Тут у мяне ганіманка, і на ляткох гэта як бы такі страхуюся, каб матка не ўцекла першыя пару дзён. Вось. Але там унутры ўсё прывабна, там ёсць і суш. Але астатняе там для сотавага мёду. Там у мяне сушы мала. Вось, гэта такі эксперыментальны вулік пад сотавы мёд. Вось, ну што, працягваем. А таксама выкарыстоўваем і дымар, каб накіроўваць іх у патрэбны не толькі мне, але і ім самім бок. Вось. Так, там прарэхі на сходах. Зараз пайду яшчэ дасыпаць. І адсюль трэба іх адганяць. А вось. Бярем
Спакойненько. Найгалоўнейшае гэта не пашкодзіць ні ў якім разе матку. А дзе яна? Хто ж тут дапаможа, бо гэта першак, ён аграменны. Тут знайсці матку, тым больш у сутоні, гэта нерэальна, сябры. Вось таму проста спакойненька зачэрпваем і кладзем, яны ўжо бягуць некуды. Туды. Тым, хто згубіўся, дапамагаем знайсці шлях. Конечно, неверагоднае відовішча. Неверагоднае? А вось там верагоднае? Там здымі. Пыса вуліка. Не, мне лепш адсюль ісці, я думаю. Адна мной зацікавілася пчолка. Зараз покажу. Тут уже частка залезла. Вось, прыгажунька. Спадзяюся, ім спадабаецца. Спадзяюся, ім спадабаецца. Гул, конечно. Ну. Ось так это все адбываецца. Заселяцца і будуць працаваць. У задавальненні. Тых, хто згубіўся, накіроўваем дымаром. О, нават трусень бегае. Стараемся не пашкодзіць аніводную пчолку. Блин, ужо як абляпілі. Мне цікава, дзе матка, але як тут яе ўбачыць? Тым больш, ужо не так светла. Нет, конечно, магия. Мамка там недзе. Магия, неверагоднае Не відовішча. пашкодзіць мамку. Мною зацікавілася одна прыгажунька. А вось такая картина, ужо значна лепей. Наближаемся до выніку. Хотя ўжо і цямнее патроху. Пчолкі не агрэсіўныя, яны заклапочаныя вырашэннем сваёй стратэгічнай задачы. Так. Зараз покажу, что такое пчалиный борщ. Только не вздумайте есть такое. Ось. Ось такая ситуация, уже цямнее. А яны тут нешта завіслі, таму я адчыню вулік і буду струшваць іх туды внутрь. Бо там яшчэ хмары насоўваюцца. Ось такая сітуацыя. У такіх умовах выдатна паказвае сябе будаўнічы шпатель. Вунь як чыста. Все. Ужо вунь месяц. Я іх всіх струсіў, не ведаю, ці відаць ці не. Настолькі вялікі рой, што я крыху нават стаміўся і надыхаўся дыму. Яны яшчэ вісяць, але відаць, не відаць, не відаць, напэўна. А вось так троху відаць. Я іх дымам троху. Все, трэба сходзіць. Самі яны тут ужо разберуцца, канешне ж. Такая вось прыгода. З першаком. Так, вось 7 гадзін раніцы. Што адбываецца? Тут нейкая кучка сабралася, пераночыла. Такая цікавенькая. Одна великая кучка и подкучка маленькая. Я думаю, яны соберутся. Так, потым туды, внутрь. Так, гэтыя крылцамі машуць, каб тыя разумелі, куды ляцець. Тут яшчэ нейкі тусач. Вось. Думаю, цяпер ганіманку пакуль што закрыць, перакрыць ім. Не ім, а матцы, якая ўнутрох. Вось. І праз дзень-два, калі яны абножку панясуць, гэта значыць все добра. Яны прынялі новае жытло, і тады
Буду здымаць ганіманкі. І тут ганіманка у меня, і тут будзе. Вось. Так, вось сюды паставіў ганіманку таксама. Тут яны указваюць шлях, наколькі я разумею. Так, тут гэтым дапамагаю пацяряшкам. Не спи, змерзнешь. Давай уже. Давай. О. Подняла брюшко, хочешь меня ужалить и что? Не, просто показываю, что трымай себе в рамках. Тому, думаю, они приняли житло. Все супер, будем назирать. Рой з раёўняй заважыў 5,4 кг. Зараз адмінусуем вагу самой раёўні. Так. Два і 4. Выходзіць 3 кг чыстыя пчалы. Вось. Трэба зразумець, ці пачалі яны цягнуць вашчыну. Бо рой, які нядаўна пасадзілі ў вулік, ён можа уцячы. І цяпер мы будзем глядзець. Вось пчолы ў плотнай сцэпцы. У плотнай сцэпцы вісяць вось так, прыгожа. І гэта азначае, вось, паглядзіце уважліва, колькі яны адцягнулі ўсяго за суткі. Вось гэтага ўсяго не было, вось гэтых языкоў цудоўных. А вось гэтую рамку яны ўжо ўсю залілі нектарам, уявіце. Гэта была суш. Зараз пакажу. О, пылок цягне пылок. Усё, сябры. Сям'я ўключылася ў работу. Зараз будзем здымаць ганіманкі. А вось гэта не запланавана, бачыце? Гэта мы прыбяром. Вось, ну нічога, сілушкі ў іх багата. Все. Паглядзіце, якія языкі. Сымон, класна? Все, откручиваем. Больш ганіманка нам вось гэтая не патрэбная. Рой нікуды не паляціць. Яны пачалі цягнуць вашчыну. Все, поўны цыкл засялення ад лоўлі роя. Вось, мы здымаем ганіманку. І тут здымаем таксама. Прывітанне. Прывітанне. Як настрой? Добры. Малайчына. Гэта галоўнае ў пчалярстве. Вось правяраю рой, карнікі, які ў мяне жа вылецеў. І вось паглядзіце, што нарабілі. Вось гэта будзе падсотавы мёд, і яны тут ужо адцягваюць языкі, паглядзіце. І тут вунь ужо трэць гнязда, нават больш адбудавалі вунь языкі там. Вунь, паглядзіце. І так усе тыя рамкі. Пры тым, што ўзятка няма. Вунь, якое неба. І холодно. А ў ніжнім корпусе такая карціна. Значыцца, яны вунь з аднаго боку пачалі развівацца. Але тут я паставіў суш. Яны там таксама ёсць. А ось.